Гродненская область, Островецкий район, агрогородок Варняны. Навучально-педагогический комплекс Варнянский ясли-сад, средняя школа. Вербович Алина, 8 В класс. Масеев Жустина, 8 А класс. Анатоль Вертинский. Життё даецца, каб життё тварыць. Життё даецца, каб життё тварыць. Каб светла золотую яго ніць віць і далей. Любою, справай дзейнай, ды словам, што ад справы не адзейна. Тварыць. Життё даецца, каб життё тварыць. Надзеяй, праўдай, мужным парыванням, высакародным, дружным немаганнем, што потым зорка ў вяках гарыць. Тварыць. Жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Маральны самы, самы натуральны. Пачатак гэты вось жыццестваральны. Інакш якая ад жыцця карысць тварыць? Жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Не марнаваць, не нішчыць, не бурыць. Тварыць.